Сёння міжнародныя навіны палаюць у прамым сэнсе слова. Украінскія беспілотнікі адзін за адным выводзяць з ладу расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы, склады боепрыпасаў ды іншыя вайсковыя аб'екты. Наколькі эфектыўная, на вашу думку, такая стратэгія вядзення вайны? Ці можна сказаць, што Украіна, паступова пераразаючы рэсурсныя артэрыі Расіі, пастаўкі паліва, лагістыку і вайсковую інфраструктуру, дэ-факта перамагае ў вайне? Тое, што прадэманстравала і працягвае дэманстраваць Украіна, гэта вялікі поспех і вялікая сіла, якую цяпер бачыць увесь свет. Сцвярджаць, што Украіна ўжо перамагае ў вайне, пакуль заўчасна. Але гэта дакладна паказвае, наколькі краіна устойлівая і здольная наносіць удары у адказ па Расіі. Мы бачым, што Зялінскі наносіць удары па крытычнай інфраструктуры, перадусім па нафта-энергетычным сектары. Менавіта там гэта можа найбольш балюча ударыць па Пуціну. Мэта гэтых удараў вычарпаць магчымасці Расіі працягваць вайну, зрабіць яе як мага больш дарагою для Пуціна. І ў гэтым, на мой погляд, Зеленскі і Украіна робяць выдатную працу, якую можна толькі захапляцца. На апошнім пасяджэнні Рады Еўразвязу ў замежных справах я пачуў наступную лічбу. Толькі ў чэрвені краіны-чальцы Еўразвязу вылучылі амаль 4 мільярды еўраў на развіццё украінскіх беспілотных сістэмаў. Камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Броўдзі, больш вядомы пад пазыўным «Мадзяр», нядаўна заявіў, што беспілотнікі дазваляюць наносіць Расіі велізарную шкоду, не рызыкуючы жыццём ніводнага украінскага салдата. На вашу думку, ці сапраўды беспілотнікі робяцца вызначальным фактарам у сучаснай вайне? І ці варта краінам Еўразвязу яшчэ больш актыўна інвеставаць менавіта ў гэты кірунак? Безумоўна, на сёння ўжо не выпадае спрачацца з тым, што беспілотнікі робяцца надзвычай важным фактарам у сучаснай вайне. Украіна таксама назапасіла велізарны патэнцыял, распрацавала новыя тэхналогіі і ноу-хау, якім нам варта вучыцца. У гэтым яе сіла. Вельмі добра, што Еўразвяз інвестуе ў гэты кірунак і падтрымлівае Украіну. Без усялякіх сумненняў, Еўразвяз павінен рабіць яшчэ больш, каб дапамагчы Украіне нарошчваць магчымасці ў сферы беспілотнікаў. Менавіта гэта дапамагае ёй дэманстраваць сілу ды ўстойлівасць і паказваць Пуціну, што Украіна сапраўды можа перамагчы ў гэтай вайне. Таму Еўразвязу, безумоўна, варта яшчэ больш інвеставаць у беспілотныя сістэмы і адначасова вучыцца ва Украіны, якую ролю беспілотнікі могуць адыгрываць у сучаснай вайне. Хоць вайна адбываецца далёка ад большасці краінаў Еўразвязу, яна ўжо даўно закранае кожнага еўрапейца. Еўропа жыве ва ўмовах высокай інфляцыі, росту цэнаў на паліва, электраэнергію і камунальныя паслугі. Урады вымушаныя вылучаць велізарныя фінансавыя рэсурсы на падтрыманне Украіны, і шмат якія нацыянальныя бюджэты з цяжкасцю вытрымліваюць такую нагрузку. Адначасова еўрапейскія спецслужбы паведамляюць пра ўсё большую колькасць расійскіх дыверсіяў супраць крытычнай інфраструктуры, кібератак, а таксама спробаў уплываць на грамадскую думку ў еўрапейскіх краінах праз сацыяльныя сеткі і інтэрнэт-платформы. Як вы думаеце, наколькі Еўропа і яе эканоміка гатовыя да доўгатэрміновага супрацьстаяння з Расіяй? Сёння Еўразвяз і Еўропа значна лепш падрыхтаваныя, чымся на момант пачатку паўнамаштабнай вайны ва Ўкраіне. Трэба таксама памятаць, што першы год гэтай вайны быў найбольш балючым у эканамічным плане, бо менавіта тады Еўразвяз пачаў адмаўляцца ад залежнасці ад расійскіх энергарэсурсаў. Мы ўбачылі крызіс харчовай бяспекі і шмат іншых праблемаў, якія ўзніклі амаль адначасова за вельмі кароткі час. Менавіта тады наступствы былі найбольш цяжкімі. Вядома, пакуль вайна трывае, турбулентнасць і нявызначанасць для сусветнай эканомікі таксама захоўваецца. Аднак сёння Еўразвяз значна мацнейшы і лепш падрыхтаваны, чымся 3 гады таму. Гэта азначае, што эканамічныя цяжкасці, безумоўна, будуць захоўвацца. Але Еўразвяз мае магчымасці, каб з імі справіцца. Аднак галоўнае пытанне, што насамрэч стаіць на коне, калі глядзець не толькі на прамыя эканамічныя страты і шкоду. Гаворка пра бяспеку, дэмакратыю, інстытуты Еўразвязу і ўсе дэмакратычныя інстытуты, якія вызначаюць, чым ёсць Еўразвяз. І я кажу пра гэта, бо гэта значна шырэй за эканоміку. Паўнамаштабная вайна ва Ўкраіне – гэта экзістэнцыйная пагроза для Еўразвязу, яго здольнасці працягваць існаваць і функцыянаваць як праект міру, а таксама для ўсёй Еўропы, каб яна заставалася такой, якою была на працягу дзесяцігоддзяў. Таму гэта пытанне выходзіць далёка за межы эканамічных выдаткаў, звязаных з вайною. На апошнім саміце НАТО ў Анкары 5-й артыкул паўночна-атлантычнай дамовы «Палажэнне аб калектыўнай абароне», паводле якога напад на аднаго чальца альянсу лічыцца нападам на ўсіх,
згадваўся часцей, як звычайна. Акрамя таго, Расія была вызначана як доўгатэрміновая пагроза бяспецы НАТО, а на папярэднім саміце ў Гаазе лідары краін альянсу дамовіліся значна павялічыць выдаткі на абарону. Ці можна сказаць, што НАТО робіцца больш згуртаваным і што альянс сапраўды гатовы да магчымай прамой канфрантацыі з Расіяй, калі такі сцэнар калі-небудзь станецца рэальнасцю? Сёння пра НАТО можна сказаць, што альянс значна лепш усведамляе, на што здольная Расія. Краіны-чальцы НАТО значна лепш разумеюць, што Расія агрэсар і не спыніцца. Варта таксама памятаць, НАТО стваралася як альянс стрымлівання. Гэта не блок, які сам вядзе агрэсіўную палітыку. Таму тое, што сёння НАТО мацнее, што мы бачым рост усведамлення пагрозы і канкрэтныя крокі ў выглядзе павелічэння выдаткаў ды інвестыцый у абаронныя магчымасці ўсіх краінаў-чальцоў НАТО, безумоўна, робіць альянс мацнейшым. А чым мацнейшая НАТО, як альянс, тым больш эфектыўным фактарам стрымлівання яно робіцца супраць як цяперашняй, гэтак і будучай расійскай агрэсіі. І гэта ўжо адбываецца. Пытанне, якое, на мой погляд, варта задаць, ці хопіць у НАТО палітычнай волі. Тут я маю пэўныя сумневы. Але што да ўсведамлення пагрозы, то тут пытанняў няма. Мы сапраўды бачым экзістэнцыйную пагрозу для еўрапейскага кантыненту і нават шырэй. Таму ёсць неабходнасць павялічваць магчымасці, інвестыцыі, ўзровень гатовасці. І ў гэтым сэнсе ўсё развіваецца ў правільным кірунку. Калі ж гаварыць пра палітычную волю, то, вядома, ёсць адміністрацыя Дональда Трампа. Яна можа змяніць настроі, і яе пазіцыя не дае поўнай упэўненасці ў надзейнасці НАТО, што, безумоўна, не дапамагае. Але пакуль што альянс не збіўся з правільнага шляху. Прынамсі, калі казаць пра ўсведамленне пагроз, інвестыцыі і развіццё абаронных магчымасцяў, блок рухаецца ў правільным кірунку. Цяпер два пытанні пра Беларусь, бо мы транслюем на беларускую аўдыторыю. Больш за 4 гады на працягу ўсёй вайны Лукашенко рабіў усё магчымае, каб не дапусціць удзелу беларускага войска ў баявых дзеяннях ва ўкраіне. Галоўным чынам таму, што баіцца страціць уладу. Але калі аднойчы Крэмль паставіць яму ультыматум, або беларускае войска ўступае ў вайну, або... Ці верыце вы, што Лукашенко ўсё яшчэ зможа сказаць «не»? Ці ён ужо страціў столькі кантролю, што адмовіць Маскве для яго больш не будзе рэальнай магчымасцю? Лукашенко сапраўды спрабуе як мага лепш манеўраваць у стасунках з Расіяй, каб фармальна афіцыйна не ўступаць у вайну. Але відавочна, што Беларусь ужо вельмі істотна дапамагае Расіі, як лагістычны цэнтр для ваенных дзеянняў, а таксама ў сферы дэзінфармацыі і гібриднай вайны. Гэта ўжо адбываецца. Разлікі Лукашэнкі грунтуюцца на тым, што Беларусь вельмі моцна залежыць ад Расіі. Гэта галоўны рычаг уплыву Пуціна на Лукашэнку, бо Беларусь залежыць ад Расіі ў вайсковай, эканамічнай і энергетычнай сферах. Відавочна, што гэта абмяжоўвае магчымасці Лукашэнкі для манеўру, калі Пуцін будзе ўзмацняць ціск. Але трэба паглядзець, наколькі далёка Пуцін сапраўды гатовы зайсці. Калі будзе пастаўлены жорсткі ультыматум, я вельмі сумняваюся, што Лукашенко зможа сказаць «не». Менавіта праз усе гэтыя залежнасці, пра якія мы ўжо казалі. Акрамя таго, трэба памятаць пра ягоную галоўную мэту. Тое, што сапраўды хвалю Лукашэнку, гэта захаванне сваёй улады. Таму ўсё, што дапамагае яму захаваць уладу, ён будзе рабіць. Калі адмова Пуціну будзе пагражаць ягонай уладзе, ён не здолее дазволіць сабе сказаць «не». Менавіта гэтыя разлікі будуць вызначаць ягоныя паводзіны. І тут вельмі важна, у якім становішчы будзе Пуцін. Будзе перамагаць і, наадварот, прайграваць вайну ва ўкраіне. Бо гэта або зробіць Пуціна яшчэ мацнейшым, або, наадварот, істотна яго аслабіць. І менавіта ад гэтага таксама будзе залежыць, ці здолее Лукашенко калі-небудзь сказаць яму «не». Нарэшце, калі вайна ва ўкраіне скончыцца, як мы ўсе спадзяёмся, ваеннаю паразаю Расіі або вельмі неспрыяльным для Крамля кампрамісам, што, на вашу думку, гэта будзе азначаць асабіста для Лукашэнкі? Ці здолее ён застацца ва ўладзе? Ці магчыма гэта нарэшце дасць беларусам рэальную надзею на сапраўдныя дэмакратычныя змены ў нашай краіне? Безумоўна, тое, чым скончыцца вайна ва ўкраіне, будзе мець вызначальнае значэнне для ўсёй Еўропы, у тым ліку для Беларусі, дзе расійскі ўплыў вельмі моцны. І, вядома, менавіта гэта будзе вызначаць будучыню Беларусі. Я бачу тут два важныя фактары, якія датычаць Лукашэнкі і ягонага саюзу з Пуціным. Па-першае, для Лукашэнкі гэта будзе вельмі сур'ёзная страта, бо сёння ён стаіць на баку Пуціна. Калі ягоны галоўны стратэгічны саюзнік прайграе вайну, гэта будзе для яго вельмі дрэнная навіна. Ён страціць галоўнае апірышча, якое дапамагае захоўваць і ўтрымліваць уладу. Фактычна прысвоену, бо беларускі народ не падтрымліваў яго на дэмакратычных выбарах. Гэта падводзіць мяне да другога пытання,
пытання. Чаго насамрэч хоча беларускі народ? Гэта не той лідар, якога беларусы падтрымлівалі ў 2020 годзе. І я не думаю, што яны падтрымалі б яго цяпер. Але дэмакратычную будучыню краіны, безумоўна, павінен вызначаць народ. Мы не можам экспартаваць або імпартаваць дэмакратыю ў іншую краіну. Мы павінны ўбачыць, у якім становішчы будуць улады Лукашэнкі і ягонае падтрыманне да часу, калі скончыцца вайна. Але мы таксама павінны ўбачыць, чаго да таго часу будуць хацець беларусы. Думаю, менавіта гэтыя два фактары разам і вызначаць, што будзе з Лукашэнкам і што чакае Беларусь у будучыні.